Галоўнае маё разуменне застаецца непахісным, разуменне таго, што жыццё як доўгае, так адначасова і кароткае чалавечае, і трэба спраўджваць тое, што дадзена Богам, развіваць у сабе гэтыя здольнасці, старацца пазбягаць кампрамісаў і менавіта рабіць тое, што ты можаш рабіць лепш за ўсё. Пасля турмы асабіста я выходзіў з адчуваннем, што вось цяпер, пасля гэтай практыкі, пасля гэтага вопыту, я мушу жыць напоўніцу. Ось, гранічна, актыўна, гранічна напаўняць кожны дзень нейкімі падзеямі, нейкімі справамі, і, вядома, пісаць. На волі ў гародчыках астрый кмен, няспелы агонь каліны, а ў нас на прадоле нахабны мент пагардліва цыркае селінай. Яму дазволена, ён круты, цяпер ён сіла і права, а нам застаецца грудзьмі на драты, худым абліччам у гравій, а нам застаецца нічога і ўсё, турэмная вож і радзіма, і наша нянавісць, з якой мы расцём насустрач рэжыму. Шановныя калегі, сёння я, як журналіст, як паэт, як грамадзянін, зраблю гэты учынак, і я думаю, будзе зразумела пра той узровень свабоды, які ў нас сёння існуе. Акцыя называецца «Зашыты рот». Безумоўна, гэта такі адчайдушны, адчайны крок. І, зрэшты, як і з турмой, як і з сухой гладоўкай падчас турмы, гэта выбух эмоцый. Так як і напісанне вершаў. Ты не ведаеш, самы дарагі, самы класічны, самы добры вершыкі напісаны на адным дыханні. Канчаецца лета, яблычны спас, пра Афрыку мараць птушкі. Ах, як жа на волі, прыгожа ў вас, ах, як жа за кратамі, скрушна. Эпоха конца 80-х, пачатку 90-х гадоў 20-го стагоддзя, яна практычна скончылася. Па крайняй меры для мяне. І для мяне асабіста наступіў гэты момант, наступіў на пятасці, як струна. І значыць, сапраўды, не ўдаючыся ў нейкія дэталі, падрабязнасці, сітуацыя стала такая напятая, што варыянты былі ці зноў за краты, але ўжо па вельмі вялікім рахунку і на вельмі вялікі тэрмін. Ці проста нейкі надрыў, надлом, я не ведаю, чым бы это магло скончыцца. А ў выніку, як з боку гледзячы, атрымаўся такі значна прасцейшы, больш нейкі цывільны ці што шлях, это ад'езд часова за мяжу.
Мы отъехали с земляком, мы назвали это отъездом в пошуках заробков, в пошуках просто-напросто хлеба своего надзённага. Вось так это выглядае. Are they okay? Ja. Hvor mye er det? Hvor mye ligger det? Что нам пишут? Что нам пишут? Шмат. Письма, не шмат. Мои редкие товарищи из Беларуси пишут мне. На жаль, редкие и редко. На данный момент я ни с кем не супрацоўнічаю, не падтрымліваю, просто не падтрымліваю контакту. Хотя, конечно, как з'явились якія прапановы, тем больше заказы, ну чему не, напевно, працаваў бы. Норвегія выжываюць зноў жа дзякуючы сваёй волі, вытрымцы і таму сацыяльнаму парадку, які дзейнічае ў нарвежскім грамадстве. Скажем так, пакуль што на сённяшні дзень нарвежскае грамадства дазваляе жыць, зважаючы на яго, на это ж грамадства, у самай меншай ступені, абыходзіцца мінімальнымі контактамі. Вельмі істотны момант. Я сёння тут жыву як мігрант, як чужынец. Мае усе грамадска-палітычныя зацікаўленні там, в Беларусі. Я жыву тым жыццём. Як вытрымаць? Такие люди, як я, якія зашиваюць рот, яны могуць вытрымаць і такую абсолютную адзіноту сярод людзей. Что застаецца? Я не буду поддаваться этой ситуации ни в якім разе. Я пишу. Я литератор. Ты кажаш, пакайся, вярніся ў Буцлаўе да маці. Ты радишь мне кветки разводить и нават про вершы забыть. Мой дружа далёкі, для гэтых дзіцячых нарацый я надта здоровы. Мне здорово хочется жить. Я доўга цягнуўся до солнца зялёную шылкой. Зайчынныя крушні, з балотаў, з калгасных канаў я тело свое напінаў да апошняе жылкі і тлеў на разрыве, каб дух мой свабодна лунаў. Тым, што я ад'ехаў, вельмі адказаць. Ну, вядома, не. Вось усё, што я адказваю, ну, як можна будзе быць гэтым задаволеным. Я спадзяюся вярнуцца. Надзея на вяртанне ў пэўны патрэбны момант.